Вітаю, сябры! З вами падкаст «Формула перамогі». З вами Ян, але пакуль без Артёма. Сезон F1 2025 надыходзіць, ды хочацца паразважаць, што нас у ім чакае. А змен сёлета шмат. У 8 з 10 каманд новыя пары пілотаў. 6 дэбютантаў пачнуць свае поўныя сезоны. Ці зможа Верстапен узяць 5-й тытул запар? Ці дапаможа Гэмілтону Феррары вярнуцца да перамог? Давайте разбірацца. Адразу нагадаю пра падабайкі і падпіскі на наш YouTube канал. А тыя, хто могуць дапамагчы нам развівацца, вы можете падтрымаць праект праз Buy-me-a-coffee ці Patreon, спасылкі ў апісанні. Ды пачнём ісці з канца леташняй табліцы канструктараў з Stake Sauber. Каманда пачынае сезон з цалкам новым складам. На замену Ботасу і Джоу прыйшлі Ніка Хюлкенберг ды чэмпіён F2 Габрыэль Барталетта. Падчас тэста ў Бахрэйне каманда паказала даволі нізкія вынікі, ды можна чакаць, што Заўбер так і застанецца ў хвасце. Але, прынамсі, два гоншчыкі складаюць вельмі амбітную пару. Халк паказаў летась, што можа выцягнуць не самы хуткі Хаас, вельмі высокай і ў кваліфікацыі, і ў гонцы. Ды і Барталетта, як пераможца F2, выглядае адным з найперспектыўнейшых навакоў гэтага году. Затое, калі балід не будзе дастаткова канкурэнтаздольным, для Габрыэля гэта будзе мякчэйшым дэбютам і чаканні ад бразільца будуць не самыя высокія. Але, магчыма, якаясь шалёная гонка ў Сан-Паулу і хтосьці з гэтых дваіх патрапіць у ачкі. Мой прагноз, што Заўбер застанецца 10-м, спрабуючы скіраваць большасць высілкаў на сезон 26 з новым рэгламентам, калі каманда ператворыцца ў Audi. Далей пераходзім да Уильямс, дзе адбыўся адзін з найгучнейшых пераходаў. Сайнс далучыўся да каманды і ў складзе пару Албану. Вось гэтая каманда змагла здзівіць на тэстах, а менавіта Карлас паставіў найлепшы час за 3 дні. І Албан таксама быў хуткі. Гэта дае надзею заўзятарам Уильямс, хоць казаць пра барацьбу за тытул не выпадае, але ж каманда можа пазмагацца за лідарства сярод сераднякоў. З прыходам іспанца Алексу прыйдзецца праяўляць сябе яшчэ лепш. Ды мы памятаем, як ён пачаў больш памыляцца з прыходам у каманду Калапінта на 9 гонак летась. Затое, думаю, што прыход Сайнса і яго мэтанакіраванасць вярнуцца ў топ-каманду пойдуць на карысць Уильямс, і абодва гоншчыкі будуць змагацца за ачкі ў гонках. Пры гэтым, на маю думку, Сайнс стане найлепшым гоншчыкам з астатніх, то бок 9-м у заліку, а Уильямс будзе 5-й у кубках канструктараў сёлета. А вось Racing Bulls, якая летась была вышэй за Уильямс, пакуль не дае столькі ж надзей заўзятарам. Дачынная каманда Red Bull у гэтым сезоне можа перажыць чарговую нестабільнасць склада гоншчыкаў. Летась кіраўнікі Red Bull пазбавілі месца Рыкьярда, а Лоўсон, які прыйшоў на апошнія 6 гонак, у выніку адправіўся ў старэйшую каманду. На вольнае месца ў малодшую каманду прыйшоў віцэ-чэмпіён F2 Ісаак Хаджар. А Цунода паедзе ў Racing Bulls ужо 5-й сезон, ды яшчэ паглядзім, ці не апошні ў сістэме Red Bull. Вядома, усялякае можа адбыцца, і, напрыклад, сёлета можна чакаць паўтарэння замены Гасліна Албана з 2019, калі Юкі раптам яшчэ стане напарнікам Верстапена цягам сезону замест Лоўсона. Але ж пасля тэстаў не бачна, што ў гэтай каманды адбудзецца нейкі значны прагрэс, таму лічу, што Racing Bulls застанецца прыблізна там жа, дзе і была, а значыць, стане 7-й у чэмпіянаце. З Racing Bulls летась змагалася Хаас, якая была вельмі дужым серадняком і ледзь не ўзяла 6-е месца ў чэмпіянаце. І калі на пачатку 24-го адбылася замена кіраўніка Штайнера на Камацу, дык у 2025 ужо і цалкам змяняецца склад гоншчыкаў, так жа, як і ў Заўбер. Баявіты Акон і таленавіты Берман пачынаюць новы этап гэтай амерыканскай каманды. За гэтай парачкай, думаю, таксама будзе цікава паназіраць. Эстебан любіць змагацца да апошняга з любымі напарнікамі, а Олівер паказаў уже свой патэнцыял летась, праехаўшы гонку за Феррары в Саудаўскай Аравіі, ды 2 менавіта за Хаас, калі ён падмяніў Магнусена. У цэлым, для Бермана гэта будзе даволі лагодны пачатак кар'еры, падобна Барталетта у Заўбера, бо ад гэтага баліду таксама ніхто не чакае цуду, і Оліверу відавочна дадуць час адаптавацца. А упартасць Акона можа таксама стаць добрай практыкай для брытанскага навака. Хто ведае, раптам ён раскрыецца вельмі хуткай і фінішуе ў чэмпіянаце вышэй за Акона. Хаас я ж пастаўлю на 8-е месца, ніжэй за Racing Bulls ды Уильямс. А цяпер пара слоў пра Альпін, якая яскрава скончыла сезон 24-го году.
Яшчэ тады ў каманду вярнуўся скандальны Брэаторы і ўжо наводзіць шуму. Сышоў Акон, які прынёс адзіную перамогу за той час, як каманда з Інстоуну называецца Альпін, а сезон на пару з Гаслі пачне Джек Дуэн. Праўда ж, на пачатку студзеня ў каманду рэзервістам прыйшоў яшчэ і папулярны Франка Калапінта, і цяпер палова пілотону ўвогуле лічыць, што Джек не дасядзіць за стырном і паловы сезону. Я, вядома, спадзяюся, што Джек Дуэн зможа стаць годным напарнікам і захаваць сваё месца прынамсі да канца года. Але ў любым разе дэбют для Дуэна адбудзецца пад вялікім ціскам. Гаслі ж, на маю думку, будзе змагацца з Сайнсам Далбанам за каштоўныя ачкі. Такім чынам я скажу, што Альпін скончыць сезон 6 адразу за Вільямс. А вось хто, магчыма, будзе зліваць гэты сезон, ды гэта Астон Мартин. У камандзе праз абавязковую паўзу толькі з 1 сакавіка пачаў працу легендарны Эдрыан Ньюі, таму ён аніяк не мог уплываць на распрацоўку цяперашняга баліду каманды, ды яўна большасць сродкаў Лоурэнс Строл плануе скіраваць на сезон 26, каб там мець найбольшыя шансы змагання за перамогі ў партнёрстве з Хондой. Таму, напэўна, у Астонаў будзе найбольшае падзенне ў параўнанні з 24-м сярод усіх каманд. Магчыма, і Лэнс Строл працягне паказваць жудасны ўзровень і апыніцца ў заліку хіба што вышэй гоншчыкаў Заўбер. А асноўныя шачкі для каманды на гэтым трактары будзе выгрызаць Алонса. Затое праз год, магчыма, каманда зноў уздымецца, калі абнавіцца рэгламент і над наступным балідам ужо папрацуе Ньюі. На маю думку ж, Астон зойме ашаламляльнае 9-е месца. Нарэшце пераходзім да топ-4. Мерседес у працэсе перабудовы пасля заходу Гэмілтона, а Тото Вольф спадзяецца на талент маладога Антанелі, якому прыпісвае здольнасці Верстапена. Каманду ж сёлета будзе весці Рассел, які распачне ўжо 4-й сезон у срэбраных стрэлах. Дадатковая інтрыга, ці зможа Рассел навязаць барацьбу за тытул, але пры ўмове, што і балід будзе здольны на такое. Таксама мне дужа цікава будзе паназіраць і за Кімі. Раптам ён настолькі хуткі сапраўды, што здолее абысці ў дэбютным сезоне Джорджа. Насамрэч, увогуле, новая хваля маладых гоншчыкаў інтрыгуе сёлета празмерна. Хтосьці дык абавязкова выстраліць у будучыні, а то і ўжо ў гэтым годзе. Але вяртаюся ж да Мерседес. Каманда мае амбітную пару пілотаў, галодную да перамог, і ў апошні год дзейснага рэгламенту мусіць па тэмпе наблізіцца да першай тройкі і пазмагацца за подыумы не толькі ў халодным надвор'і. Думаю, што ў 25-м пасля напружанай барацьбы Мерседес фінішуе 3-й. Ды цяпер пагаворым пра Red Bull. Каманда страціла сваю ранейшую дамінацыю і замест Переса прыйшоў Лоўсон. Вось для каго ж будзе няпросты дэбютны сезон, дык гэта для Ліама. Спадзяюся, яму ўсё ж дадуць нейкі час асвойтацца, ды ўсё ж ён неблага сябе паказваў падчас замену папярэднія 2 сезоны, таму ён здольны змагацца ў Red Bull. Ну а Верстапен будзе ірвацца да свайго 5-го тытулу, нягледзячы на будь-якія перашкоды. Бо ў 26-м з новым рэгламентам каманда пераходзіць на рухавікі, створаныя ў супрацы з Ford, і незразумела, ці будуць яны такія ж паспяховыя, як цяперашнія рухавікі ад Honda. А пакуль захоўваецца імавернасць змагацца за перамогі, Макс абавязкова будзе выціскаць з баліду ўсё магчымае. Але ж няўпэўненасць каманды ў сваім балідзе і ў другім пілоце можа блага адбіцца на агульных выніках, таму, па маіх адчуваннях, у кубку Red Bull будзе толькі 4-й камандай. І вось мы пераходзім да Феррары. Тут адбыўся самы гучны пераход. За старно скудары сядзе Гэмілтон. Паўстае пытанне, ці не страціў ён сваю форму. Але ж думаю, што Льюіс ўсё гэтак жа накіраваны на 8-й тытул, ды і мае яшчэ моц, каб яго здабыць. Ці здольны на гэта балід SF25? Тут уж не факт. Але ж зноў, першых турах мы пабачым, на што ён здольны. Пакуль жа выглядае, што гоншчыкам Феррары будзе даволі складана пабароцца за чэмпіянат сёлета, але, што яшчэ больш незразумела, дык гэта хто апыніцца ў пары наперадзе. І Леклер і Гэмілтон будуць рабіць усё магчымае, каб выйсці наперад. Але думаю, што тэмпу баліда не хопіць, каб адваяваць кубак. Таму стаўлю скудары на 2-е месца па выніках сезону 25. І завяршае наш спіс, наша прэв'ю, цяперашні чэмпіён Макларен. Гэта адзіная каманда з топ-4, якая прыходзіць у новы сезон без змен у складзе. Нават Люры вырашылі не змяняць з пераможнага года. Ды знешне выглядае
таксама, што ў каманды найлепшыя шансы на гэты момант захаваць за сабой кубак ды ўзяць тытул сярод гоншчыкаў. Хто ж фаварыт? Думаю, што Норрыс, у якога ўсё ж нашмат больш досведу, чым у Піастры. Ды дакладна праз шмат цяжкіх сітуацый прайшоў летась Ланда. Ды і з усім багажом ведаў, ён мусіць скласці няслабую канкурэнцыю Верстаппену. Оскар жа яшчэ падцягваецца да таго ўзроўню, але ўжо ён паказаў, што вельмі хутка вучыцца. Праўда ж, гэты год можа стаць працягам мінулага, калі гэтыя двое будуць адбіраць адзін аднаго ачкі і такім чынам расчысцяць шлях да чэмпіёнства Макса ці камусьці іншаму, напрыклад, Рассел або пілотам Феррары. Але ж, падсумоўваючы, раблю свой прагноз, што кубак канструктараў возьме зноў Макларен. У завяршэнне скажу, наколькі ж хочацца ўжо пабачыць баліду ў Аўстраліі. Каб гэта быў вельмі шчыльны сезон з запамінальнымі батламі на трасе, ды каб FIA не перашкаджала гонкам са сваімі дзівацкімі штрафамі і магчымымі дыскваліфікацыямі. Яшчэ паглядзім на лёс Бена Сулаема. Я быў бы толькі рады, калі яго нарэшце прыбралі з пасады прэзідэнта FIA, таму што пакуль выглядае, што FIA ідзе некуды не туды. Таксама дзякую, што вы даслухалі такі вось першы выпуск гэтага году 2025. Подписывайтесь, ставьте подобайки и почуемся. Всем пакуль.